2 гады таму тут упершыню з'явіліся трэнажоры, аднак доўга яны не праіснавалі. Іх зламалі, а таму і вырашылі поўнасцю зняць. Але ў кастрычніку мінулага года усталявалі новыя з надзеяй, што праіснуюць яны адназначна доўга. Адноўленая тады пляцоўка значна павялічылася, дабавілася колькасць трэнажораў, змянілася пакрыццё з асфальту на гумовае. Агульны кошт пляцоўкі каля 10 тысяч рублёў, выдаткаваны з гарадскога бюджэту і спонсарамі. Падчас сонечнага надвор'я тут літаральна няма дзе сесці, і галоўныя наведвальнікі – дзеці, разам з бацькамі. З часу устаноўкі новых трэнажораў прайшло толькі 4 месяцы, але іх ужо паспелі зламаць. На шчасце, у дадзеным выпадку не ўсе. Але як, калі яны антывандальныя? Дня 3 назад шел, смотрю, вот еще люди здесь возмущались, вот с детьми гуляли, уже, говорит, поломали какие-то эти. Ну, по вечерам здесь больше всего. Я считаю, когда вечером здесь народа нет, тогда ломать. Так они не посмеются, когда люди ходят. Я бы сам подошел бы и сказал бы, что ты делаешь, допустим. Ну да, я сюда очень часто прихожу заниматься, ну и обычно просто здесь погулять. Да, я видела, что здесь, ну, бывает такое, что, ну, парни приходят и ломают там тренажеры какие-то. Почему-то в Польше и в Болгарии, там, в Европе никто это не ломает, правда? То есть это культура людей, надо начинать с себя. Их надо штрафовать, чтобы они знали, что это плохо и так делать нельзя. Дарэчы, пляцоўка засмечана акуркамі. Мабыць, спартсменам у двукосці не хапіла сіл прайсці 2 метры і данесці іх да сметніка. Зараз зламаныя і пашкоджаныя трэнажоры забралі на рамонт. Але ці ёсць у гэтым сэнс? Наведвальнікі пляцоўкі упэўнены, іх зноў зламаюць. То трэнажоры перашкаджаюць камусьці, то лаўкі, абеліскі, транспартныя прыпынкі. Паўстае пытанне, ці патрэбна ў горадзе будаваць і аднаўляць, калі некаторыя яго жыхары вось так абыходзяцца. Ганна Буйкевіч, Сергей Матвійчук, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».